Затрыманыя супрацоўнікі прэс-клубу застануцца пад вартаю. Такую меру стрымання абрала Генеральная прокуратура. Тым часам студэнту БДУИР Яну Салановичу ўжо 8-й раз прызначылі адміністратыўны арышт за ўдзел у акцыях пратэсту. Агулам за кратамі ён правядзе 114 дзён. Студыя Белсат у жывым эфіры. Віталь Бабін цягам гадзіны гаворам пра галоўнае. Запрашаю. Гэты год быў самым натхняльным, самым прыгожым, самым неверагодным годам, калі мы нарэшце зразумелі, хто мы, калі мы нарэшце адчулі сябе адным народам. Цяпер наша задача з нашага беларускага народа зрабіць беларускую нацыю. Очень надеемся, что такая красота все-таки до них дойдет. Не в этом периоде, не в этом этапе белорусского режима делать такие мероприятия в Беларуси. А пачынаем з добрай навіны. Мітрапаліт Тадэўш Кандрусевіч нарэшце вярнуўся ў Беларусь. Сёння кіраўнік касцёла ў Беларусі адслужыў імшу ў архікатэдральным касцёле Найсвяцейшай Панны Марыі на польскай мове, а ўжо менш чым праз гадзіну распачнецца імша па-беларуску. З намі на сувязі журналістка Марыя Грыц. Вітаю, Марыя, і якія апошнія падрабязнасці? Добрый дзень, вітаю ўсіх. Ўжо пачалася і ідзе імша на польскай мове ў катэдральным саборы. Была вельмі эмацыйная сустрэча з мітрапалітам Кандрусевічам. Калі ён з'явіўся, людзі пляскалі ў далоні некалькі хвілін. Настолькі яны былі шчаслівыя, што арцыбіскуп вярнуўся на радзіму. У сваёй прадпрадмове біскуп Юрый Касабуцкі не мог стрымаць эмоцый. Ён казаў, што яго ад шчасця зараз проста разарве. А калі слова ўзяў, даруйце, мне таксама перапаўняюць эмоцыі, а калі слова ўзяў Кандрусевіч, яго голас таксама вельмі моцна дрыжэў. Ён распавядаў, наколькі ён быў шчаслівы, калі ён пераехаў праз мяжу з Беларусі. Ён папрасіў кіроўца спыніць машыну, ён выйшаў, стаў на калені і цалаваў зямлю. Настолькі ён прагнуў вярнуцца дадому. Усё гэта ён распавядаў на імшы, якая пачалася ў катэдральным саборы. Самыя вернікі, як адрэагавалі, апрача апладысментаў, магчыма, Марыя, ўдалося табе паразмаўляць з некаторымі з іх, што яны думаюць пра вяртанне Тадэўша Кандрусевіча ў Беларусь? Так, я пагаварыла з некаторымі людзьмі, і людзі, якія часта наведваюць касцёл, яны называюць гэта калядным цудам, сапраўдным калядным цудам і вялікай ласкай Божай, што Кандрусевіч вярнуўся на радзіму. А яшчэ я сёння размаўляла з людзьмі, якія ўпершыню прыйшлі ў касцёл не як турысты, а менавіта як у дом Божы. І яны даведаліся пра тое, што сёння будзе імша на польскай мове. Яны не ведаюць польскую мову, але ўсё адно падчас імшы яны сидзелі са слязамі на вачах, настолькі кранальныя былі прамовы. Марыя, як самыя вернікі рыхтуюцца да калядаў, да нараджэння Хрыстова ў гэты дзень? Ведаю, што звыкла робіцца святочная вячэра. Магчыма, менчукі таксама падзяліліся сваімі традыцыямі ў гэты вечар. Нягледзячы на ту сітуацыю, якой мы цяпер знаходзімся, так, людзі чакаюць Раства Хрыстову, і для ўсіх застаецца гэта самым светлым святам года. І нават каля касцёла ёсць вертэп, яшчэ калыска пустая, але мы вось чакаем, што народзіцца Езус, і туды пакладуць ляльку. Адчуванне свята ёсць натуральна, і все вось ідуць у касцёл, нават людзі, якія даволі рэдка туды ходзяць. Марыя, таксама ведаем, што каля касцёла архікатэдральнага былі заўважаны бусікі з сілавікамі за мапам. Што пра гэта вядома? Вядома, што насупраць катэдры з таго боку ходзіць патруль па парах, ходзяць людзі з надпісам на форме АМАП. Таксама некалькі людзей стаяць без апазнавальных знакаў, проста ў цёмным адзенні, балаклавах. І яшчэ я бачыла, што у дворыку стаіць сіні бусік з людзьмі ў цёмным адзенні. Вось, таму
Мы нават з аператарам дамовіліся, што калі што, будзем даваць адзін аднаму знак, што за намі зацікавіліся. І нават людзі, якія ідуць у касцёл, яны звярталі ўвагу на тое, што яны не толькі пад аховай, а пад наглядам, як яны самі казалі. І адна жанчына нават падышла да аднаго замоваўцаў і сказала: «Сыночак, касцёл для ўсіх адкрыты, калі ты прыйшоў, заходзь». Але ён праігнараваў яе і пайшоў далей. Аднак самыя мапаўцы, як я разумею, да вернікаў не падыходзілі, толькі стаяць і назіраць за сітуацыяй, так? Так. Пакуль што ніякіх кантактаў не было. Дзякуй вялікі табе, Марыя, за гэты каментар. Калі ласка, беражы сябе і з хуткімі калядамі віншую. Марыя Грыч, журналістка, была з намі на сувязі. Фактычна выгнаны напрыканцы жніўня з краіны кіраўнік беларускай каталіцкай царквы ў кароткім брыфінгу перад набажэнствам падзяліўся уражаннямі ад вяртання на радзіму. Давайте паслухаем. Gdzie by ja nie był, gdzie by ja nie służył, jak świętali biskup, ja zawsze pamiętam Białorusi, bo to moja батьківщина. I wiecie, kiedy napрикінці listopada ja był u Wilnie na uroczystości Bożej Matki Wostobramskiej. Ja każdy rok tutaj jeżdżę na te uroczystości i tam tak samo jest święta msza na białoruskiej mowie podczas tych uroczystości. Wiadomo, że w tym roku było mniejszy ludzi, ale powiedzcie mnie było wiele składane promulać. Ja pierwszy raz zobaczył swoich ziemniaków. Ja pierwszy raz zobaczył tych ludzi, którzy przyjechali tam, albo tych, Białorusy, którzy żyją w Litwie, którzy chcieli spotkać się z biskupem, chcieli razem z nim modlić. I сегодня, когда я все межу, я попросил кировцу встать. Я стал на колени, подякував Богу за вертание, поцеловал землю. Это моя земля. Я вырос отсюда. Я хочу тут быть. Я хочу тут служить. И николи не выступал супротив Беларуси. Завсёды боронил интересы Беларуси. И буду это чинить далее. Ну, сапраўды, калядны цуд, калі праз шмат месяцаў у выгнанні мітрапаліт Тадэўш Кандрусевіч вярнуўся перад самымі калядамі ў родную Беларусь і адслужыў ужо адну імшу па-польску, і ў хуткім часе распачнецца імша па-беларуску ў архікатэдральным касцёле у беларускай сталіцы. Ну, мы яшчэ да адной тэмы. Праваабаронцы прызналі палітычнымі зняволенымі Артёма Міцука, Александра Драздова, Рыгора Гунько, Давіда Збаранскага, Марка Антонова, Ігора Рудчыка, Уладзіслава Зяневіча. Цяпер у Беларусі 167 палітвязняў. Тым часам адразу 86 амерыканскіх кангрэсменаў і парламентароў з еўрапейскіх краінаў накіравалі ліст кіраўніку Міжнароднай федэрацыі хакею Рэне Фазелю з патрабаваннем адклікаць чэмпіянат свету з Беларусі з увагі на фальсіфікацыю выбараў і беспрэцэдэнтныя рэпрэсіі супраць мірнага насельніцтва. Тэму абмяркуем з былым генеральным сакратаром Нацыянальнага алімпійскага камітэту Беларусі, чальцом народнага антыкрызіснага ўпраўлення Анатолем Котавым. Вітаю вас. Добрый вечер. Спадар Анатолем, наколькі, на ваш погляд, вось гэты ліст, скіраваны да Рэне Фазеля, можа прыспешыць альбо ўвогуле нейкае рашэнне хутка з'явіцца адносна вось адклікання альбо не адклікання чэмпіяната па хакею з Беларусі, на ваш погляд? Ну, ведаеце, што тут трэба гэтую тэму разглядаць з некалькіх пунктаў гледжання адразу. Па-першае, Федэрацыя хакею міжнародная ведае аб тым апытанні, якое праводзілася ў Беларусі на тэму пераносу чэмпіянатаў свету па хакею з Беларусі ў які-небудзь іншы край. І, канешне, тут можна ставіцца да гэтых вынікаў з пункту гледжання Святовай Федэрацыі. Можна давяраць, не давяраць, бо там кажуць, што нібыта аўдыторыя там тых людзей, якія прымалі ўдзел у апытанні, яна своеасаблівая. Гэта людзі, якія, так ці інакш не падтрымліваюць дзейную ўладу і выказалі сваю пазіцыю грамадзянскую не раз.
Але тут вось якраз зусім іншая сітуацыя, гэта погляд ужо з Еўропы, гэта погляд з ЗША, з краінаў, каманды якіх павінны прымаць удзел у чэмпіянаце свету па хакею, і гэта даволі моцны сігнал аб тым, што чэмпіянат свету па хакею ў краіне, у якой сёння ўжо 167 палітвязняў знаходзяцца за кратамі, гэта зусім непрыемная, неэтычная і неправільная справа. Мы лічым, што, канешне, гэты ліст, гэтыя звароты, яны будуць прыняты пад увагу федэрацыі, калі яна будзе прымаць рашэнне. Ведаю, што ёсць адказ на ліст, які накіравала спадару Фазелю беларуская баскетбалістка Леўчанка, і ў бліжэйшы час ён, хутчэй за ўсё, будзе апублікаваны. Таму я думаю, што гэта проста вельмі важная частка шырокай грамадскай кампаніі аб тым, што тут нават не толькі аб Беларусі гаворка, аб тым, што ўвогуле нельга праводзіць святы міжнародныя, спартовыя, такія імпрэзы ў краінах, дзе за кратамі знаходзіцца вялікая колькасць людзей, дзе ціск і рэпрэсіі. Гэтыя грошы, яны крывавыя. Спадар Анатолій, вось вы ўзгадалі пра ліст Алены Леўчанка і пра скіраваны адказ. Ці, можа, вы ўжо ведаеце, што на гэты конт мяркуе Міжнародная федэрацыя хакею? Канешне, публікаваць ці не публікаваць адказ – гэта справа спадарні Леўчанкі, але можна сказаць, што і Міжнародная федэрацыя хакея занепакоена тым, што чэмпіянат свету па хакеі можа адбыцца ў сітуацыі, якая не выглядае вельмі прывабна, альбо ўвогуле прывабна з пункту гледжання палітычнага. Спорт па-за палітыкай, але зашмат палітыкі ў Беларусі і зашмат палітыкі можа быць вакол чэмпіянату свету па хакеі. Мы ведаем, што федэрацыя знаходзіцца ў даволі цяжкай сітуацыі. У мінулым годзе давялося адмяніць чэмпіянат свету па хакеі. У гэтым годзе няма таксама пэўнасці, а гэта ўсё грошы, заробкі, гэта спонсарскія кантракты. І федэрацыя вельмі б хацела правесці чэмпіянат свету па хакеі, і так насамрэч ніхто не супраць чэмпіянату свету па хакеі, але у нынешняй сітуацыі яму, канешне, не месца ў Беларусі. На ваш погляд, вось тут пытанне таксама удзелу Беларусі ў гэтым чэмпіянаце, таму што, ўсё ж такі, хаця і спорт па-за палітыкай, аднак часамі ўсё ж такі мы ведаем адваротна. І калі нават чэмпіянат свету па хакеі перанясуць у іншую краіну, ці тут будзе маральным і, скажем так, абсалютна з пункту гледжання міжнароднага гледзяшча удзел Беларусі ў гэтым чэмпіянаце, калі Лукашенко, канешне, застанецца пры ўладзе, на ваш погляд? Ведаеце, гэта ўсё будзе залежаць у вялікім стопні ад таго, у якім кірунку будзе развівацца сітуацыя ў Беларусі. Міжнародны алімпійскі камітэт ужо адлучыў кіраўніцтва нацыянальнага алімпійскага камітэта ад удзелу ў алімпійскіх гульнях, і гэта пэўны сігнал беларускаму грамадству і беларускаму кіраўніцтву. Канешне, калі нічога не зменіцца і рэпрэсіі, ціск і гвалт будуць працягвацца, па лініі міжнароднага алімпійскага камітэту могуць быць дадатковыя захады, і тады ўжо можна будзе ставіць пад пытанне этычнасць удзелу беларускай зборнай у чэмпіянаце свету па хакеі у нейкай іншай краіне. Але да гэтага наўрад ці дойдзе. У
у любым выпадку могуць забараніць, напрыклад, ужыванне нацыянальнай сімволікі, дзейнай дзяржаўнай сімволікі Беларусі камандзе. Сапраўды нічога гэтага не хацелася б. Хацелася б, чтобы выправілася сітуацыя ў краіне як найхутчэй, і тады можна і чэмпіянат свету ў Беларусі ладзіць. Спадар Анатоль, наколькі важна ўвогуле для Лукашэнкі правядзенне гэтага чэмпіянату ў Беларусі? Гэта вось пытанне іміджу, ці можа быць нейка іншага кшталту, тое, што мы не ведаем, таму што міжнародная федэрацыя хакея досыць ужо доўга цягне з гэтым пытаннем, так, 2021 год ужо на носе, як кажуць, а рашэння няма, магчыма, што ў федэрацыі ёсць нейкія лукашэнкаўскія лабісты? Ну, тут хутчэй за ўсё просто такое сітуацыйнае супадзенне інтарэсаў, правда. Для Лукашэнкі гэта пытанне іміджу, што ў краіне, нягледзячы ні на што, ўсё роўна адбываюцца нейкія міжнародныя імпрэзы, прыязджаюць нейкія міжнародныя госці, хаця, канешне, у гэтым выпадку іх будзе мінімальная колькасць, а для міжнароднай федэрацыі трэба праводзіць чэмпіянат свету, бо гэта ўжо другі год запар, калі яны страцяць свае грошы. А гэта вялікі спорт, ён патрабуе вялікіх грошаў, гэта рэкламныя кантракты, гэта трансляцыі, гэта спонсары, гэта нейкая прадукцыя, гэта фанаты, гэта ўсё вельмі дарагія гульні, так сапраўды, якія зазвычай прыносяць вельмі вялікія прыбыткі, але калі другі год запар не адбудзецца чэмпіянат свету па хакею, то будзе таксама і вялікая страта. І нашы інсайды кажуць, што разглядаліся і разглядаюцца надалей рэзервовыя варыянты. Адным з такіх варыянтаў магла быць Расія, але пасля рашэння міжнароднага арбітражнага спартыўнага суду ў Лазанне, які забараніў праводзіць на 2 гады увогуле нейкія спартовыя імпрэзы ў Расіі, гэты варыянт адпаў, і зараз трэба шукаць больш прывабную опцыю. Ведаю, што Латвія скіравала свае прапановы, яшчэ нейкія варыянты разглядаюцца. Галоўнае, каб міжнародная федэрацыя хакея ў гэтым выпадку кіравалася не фінансавымі, не грашовымі сваімі інтарэсамі, а, канешне, прыслухалася да міжнароднага слова, міжнародных патрабаванняў. Дзякуй вам вялікі. Анатоль Котаў, былы генеральны сакратар Нацыянальнага алімпійскага камітэту Беларусі, а таксама чалец народнага антыкрызіснага кіраўніцтва, быў з намі на відэасувязі. Свой подпіс пад дакументам коротка патлумачыў для нас старшыня камітэту нацыянальнай бяспекі і абароны літоўскага сейму Лаўрынас Касчунас. Авторитарный режим, который нарушает все свободы человека и права человека, и не должен быть в эпицентре информационного и всяких культурных событий. И идея простая, что не сейчас, не в этом периоде, не в этом этапе белорусского режима делать такие мероприятия в Беларуси. Я знаю, что всякие функционеры спортивные говорят: давайте не мешайте политику и спорт и так далее. Но это невозможно. Спорт становится рычагом политики. И я даже могу представить себе, что будет происходить в чемпионате, во время чемпионата, когда Лукашенко будет всем хвалиться, что, смотрите, тут всякие санкции для нас ничего не стоят, мы делаем чемпионат хоккея и так далее, и так далее. Но это такой, очень плохой сигнал бы для, самое главное, для белорусского общества, для этих людей, которых режим давит. Об этом не надо думать. Я хочу верить, что глава федерации еще очень хорошо обдумает этот нюанс.
І да яшчэ адной вельмі важнай тэмы. Некалькі дзён таму былы супрацоўнік спецпадраздзялення «Алмаз» Ігор Макар апублікаваў расследаванне, у якім называлася імя меркаванага забойцы Александра Тарайкоўскага. Гэта баец «Алмазу» Мікіта Каровін, 1993 года нараджэння. Сёння Ігор Макар разам са сваімі калегамі з Беларускага народнага трыбуналу мае што распавесці гледачам Белсату. Спадар Ігор з намі на сувязі. Вітаю. Да, добрый вечер. Добрый вечер всем. Спадар Ігор, няўжо вам стала вядома імя другога падазраванага ў гэтай справе? Я получил много информации своей из анонимных источников. И второй подозреваемый, который стрелял, производил выстрел. Данный сотрудник уволился из подразделения «Алмаз» совсем недавно. Это Чемякин Игорь. Он сейчас уехал из Беларуси, он находится в Украине. Его я фотографии покажу, я его тоже установил. И всем будет понятно, то же самое, может быть, я даже сделаю какой-то фильм. Скажите, а што вядома з першым меркаваным забойцам Александра Тарайкоўскага, гэтым Мікітам Каровінам? Таксама былі вось ускосныя сведчанні, што ён можа быць ужо звольнены і з'ехаў з Беларусі. Ці так гэта? Не думаю, что он уехал, но скажу то, что с официальных источников, с МВД и с подразделения «Алмаз» не было никаких заявлений. Я думаю, что сейчас просто уничтожается документация о получении огнестрельного оружия и боеприпасов с оружейной комнаты. Делается все, чтобы это невозможно было установить. Спадар Ігор, тады як вам удалося правесці такое расследаванне? Там усяго было, калі я не памыляюся, 3 відэа, на якіх вельмі цяжка было просто так разабрацца ў гэтых чорных шлемах і вызначыць, хто з гэтых людзей і кім ёсць. Да, я уже об этом говорил, пытался как-то донести, чтобы меня поняли сами телезрители, которые будут смотреть это расследование. Был момент, когда я одно видео отсматривал порядка, я думаю, больше 1000 раз. Я даже себя там уже представлял, что я в этом именно в самой группе «Алмаза» участвую. Я видел каждое движение. Я понимал, что установить нужно будет именно того, кто стрелял, по каким-то особым именно причинам. Когда я получил информацию от своих анонимных источников, именно конкретно откуда производился выстрел, кто кому говорил, где находился боец, я просто обратился к своим европейским коллегам, и мне нужно было очень-очень сильно и тщательно разобрать каждое видео по полочкам. Мне нужен был каждая миллисекунда, каждая доля, чтобы было именно увидеть вот каждый выстрел, каждый взрыв, каждое движение, каждый, допустим, пересмотр, когда сотрудники смотрятся. И я это сделал. Мне мои коллеги помогли, указали мне полностью оцифрованные записи. И далее я сам разбирался в течение пары недель именно с этими видео. И я смог установить того, кто стрелял. У гэтым расследаванні сцвярджаецца, што Мікіта Каровін, на ваш погляд, з'яўляецца вельмі жорсткім чалавекам. Скажыце, ён страляў у Александра Тарайкоўскага наўмысна, адмыслова? Да, я, когда делал свое расследование, позже писал статью. Я не мог сначала найти именно вот то слово, которое полностью скажет об этом убийстве. Я, в принципе, нашел. Я могу сейчас повторить, что убийство Александра Тарайкоўского сотрудником специального подразделения «Алмаз» было сделано с особым цинизмом и жестокостью. Человек, который стрелял, а это был боец Никита Коровин, он стоял за вторым сотрудником, который тоже находился с оружием, и тоже у него была Сайга-12К. И он, когда увидел Александра Тарайкоўского, который подошел, он выбрал необходимую позицию, удобную для выстрела. Он прицелился примерно порядка 2 или 3 секунд. И только потом сделал прицельный выстрел. Расстояние было, как я уже говорил, порядка 10 метров. Чтобы люди понимали, я когда работал, из ГЛОК-17, это пистолет, я из 25 метров практически не выходил из десятки. Это 3-копеечная монета.
А здесь с ружья автоматического стрелять с 10 метров можно четко в цель, и выстрел был прицельный. Спадар Ігор, ці вядома вам нешта пра рэакцыю Мікіты Каровіна на ваше расследаванне? Ці, магчыма, вашыя крыніцы паведамлялі, як адрэагавалі ў самім Алмазе вось на публікацыю гэтых звестак? К сожалению, не могу об этом говорить. Скажите, калі ласка, яшчэ вось такое пытанне. Ці можам мы казаць, што людзі, датычныя да іншых забойстваў пратэстоўцаў, пасля гэтага расследавання, разумеюць, што іх знойдуць, апазнаюць яшчэ раней, чымся Лукашенко сыдзе з пасады кіраўніка Беларусі? Конечно, я в этом даже более чем уверен, потому что был создан нами Белорусский народный трибунал. Я со своими коллегами очень серьезно провожу в этом плане работу. Я буду продолжать далее сотрудничать и работать с разными структурами. И я думаю, что мы еще раскроем много преступлений, подготовим их полностью к производству. И я думаю, что сотрудники будут задуматься с каждым днем все больше и больше, чтобы не совершать преступлений против человека, против народа. То бок я, наколькі разумею, спадар Ігор, варта чакаць новых расследаванняў па тым забітым пратэстоўцам, Роман Бандарэнка, да прыкладу, альбо Геннадзь Шутаў у Берасці, шматдзетны бацька. І гэтую інфармацыю вы апублічыце з канкрэтнымі імёнамі тых падазраваных, хто гэта здзейсніў? Да, конечно. Мы будем в этом направлении работать. Спадар Ігор, яшчэ вось напрыканцы такое пытанне. Вы ўжо вельмі даўно жывёце за мяжой, аднак гэтае расследаванне, напэўна, даюць вельмі моцны удар і па Алмазу, і па самім кіраўніцтву Беларусі, бо такая інфармацыя эксклюзіўная. Ці не асцерагаецеся вы за здароўе, жыццё вашых інфарматараў, і за сябе асабіста? Да, конечно, остерегаюсь, потому что, к огромному моему сожалению, руки у Белорусского комитета госбезопасности и других структур очень длинные. Но я, наверное, скажу так, что, конечно, мне очень жаль, что сотрудники моего подразделения, в котором я работал 5 лет, совершают такие преступления. Мне очень, конечно, больно называть фамилии сотрудников, которые совершили преступление, и, может быть, даже понимаю, что подразделение такого не заслуживает. Но, к огромному сожалению, режим поставил его в такие рамки, что, судя по всему, мне приходится делать выбор. И я выбор свой сделал. Я буду на стороне белорусского народа. Спадар Ігор, дзякую вам вялікі за вашу працу, за вашу пазіцыю. Калі ласка, беражыце сябе. Дзякую вялікі за гэтую размову. Ігор Макар, былы баец падраздзялення «Алмаз», быў з намі на відэасувязі. А мы да больш прыемных тэмаў. Лісты, віншавальныя паштоўкі за краты усім палітвязням напісалі жанчыны з Беларускага саюзу пенсіянераў «Наше пакаленне». Сябры арганізацыі самі зазналі рэпрэсіі, прайшлі праз разгоны і затрыманні. Актывісткі распавялі нам пра акцыю, а таксама пра тое, чаму салідарнасць – гэта так важна. Это открыточки ручной работы. Софьина Светлана, она сама их делает, сама вырезает. Я считаю, что это вообще мастер золотые руки. И я ей безмерно благодарна, что она все это сделала для того, чтобы поздравить политзаключенных. Есть у нас список политзаключенных. Мы подписываем их, пакуем в конверты и отправим. Что-то так, что-то через почту, потому что, очень надеемся, что такая красота все-таки до них дойдет, потому что знаю, что не всегда все доходит. Жаль парней, потому что над ними издеваются, их бьют.
Ну и жалко пожилых людей, потому что у них нет здоровья. Сидеть в тюрьме и сидеть непонятно за что. Все горит внутри, за детей. Этим детям надо создавать, наверное, какую-то лучшую жизнь, а не жизнь в тюрьме. И тем более, что дети этого не заслуживают. Дети лучшие там. Дети, которые умеют мыслить, которые хотят что-то хорошее сделать для этой страны, и отнимать у них здоровье, но это преступление. А мы зноў да святочнай тэмы. Штогода ў касцёла усталёўваюць калядны вертэп або шопку, якая ўтрымлівае ў сябе біблійны сюжэт. Таксама шопку перад калядамі некаторыя вернікі ставяць удома. Яна адлюстроўвае працэс нараджэння Ісуса Хрыста. Шопкі, якія вы зараз убачыце, здымалі ля гарадзенскага фарнага касцёлу ды ў ім самым, а батлейку адшукалі ў грэка-каталіцкім прыходзе гораду над Нёманам. Подякую вам, три королі, за подарунки, ласку, співи, за добротню, хай Бог дає вам життя у щасті на землі. З самого пачатку адраджэння нашай царквы, з пачатку 90-х гадоў, выкарыстоўваецца батлейка, бо наша царква адраджалася як такая у двукоссі, можна сказаць, беларуская вера. У кантэксце адраджэння беларускай культуры, беларускай свядомасці адраджалася наша царква. Ну і батлейка таксама была такім элементам адраджэння беларускай культуры, беларускай свядомасці, і нашыя вернікі вельмі яе любілі выкарыстоўваць вось на святы Божага нараджэння, на святы Раства Хрыстовага. Батлейка – гэта лялечны тэатр, традыцыйны для Беларусі, і таму ў нашай царкве ён і выкарыстоўваецца, бо гэта традыцыя беларуская, яна не толькі наша, яна для ўсіх беларусаў агульная. Ён нарадзіўся менавіта там, дзе была жывёла. Што першыя, хто да яго прыйшлі яго навесціць, гэта даведаліся аб яго нараджэнні пастушкі, прыбеглі да яго, правда. Потым ведаем, што таксама яго адведалі тры каралі, як мы называем, тры мудрыца, тры валхва, прыйшлі таксама яго наведаваць. 2000 год тому назад ён нарадзіўся для ўсіх людзей там у Бэтлееме. Таксама і сёння Езус павінен нарадзіцца ў нашым штодзённым жыцці. А цяпер да музычнага і прыемнага. Гэтымі днямі гурт «Наві Бэнд» канцэртуе ў Польшчы. Сёння ўдзельнікі Еўрабачання 2017 Артём Лук'яненка і Ксенія Жук падрыхтавалі для гледачоў Белсату музычны падарунак. А таксама віншаванні з блізкімі калядамі і Новым годам, таму не будзем доўга чакаць і перанесемся ў Варшаву, дзе музыкі ўжо чакаюць свайго выступу. Адмыслова для вас гурт «Наві Бэнд» сустракае. Добрый вечер, сябры. Вітаем усіх. Нам прыемна быць у эфіры Белсат. Сёння будзе такая неспадзяванка. Мы заспяваем некалькі песень, павіншуем усіх вас з вялікім святам, каталіцкімі калядамі. Спадзяюся, вы побач з сваёй сям'ёй. І ў гэты момант мы вырашылі, што гэта будзе вельмі да тэмы сагрэць усіх вас цяплом нашых песень. Не ў самы цёплы перыяд нашай краіны. Усіх са святамі, жыве Беларусь! Шчаслівых калядаў, дзівосныя сны, мы чуем праз краты дыханне вясны. Шчаслівых калядаў, прэч смутак і страх,
Няўзгоды, нядолі развеются ў прах. Счастливых колядам год новый идет. Наш ветер свободы и одна людей. Счастливых колядам мы разом сябры, тепло наших сердцах растопить муры. Счастливых колядам прочь смуток и страх, няўзгоды, нядолі развеются ў прах. Наш ветер свободы и одна людей. Счастливых колядам год новый день. Пришел святый вечер, застанемся тут, где наши сердца. Живе Беларусь! Ветер вольный, свято в доме. Ветер вольный, ветер вольный, свято в доме. Ветер Передаем голос студии. Вольны ветер Навібенда. Ён уже тут разом з намі. Спадарства онлайн-канцэрт гурта яшчэ працягнецца ў эфіры студыі Белсат. Пакуль жа для вас невялічкі матэрыял. У каталіцкіх вернікаў сёння вігілія перад святам нараджэння збаўцы. Сёлета Белсат збіраў віншаванне ад выбітных беларусаў. І так сталася, што альбо яны самыя, альбо іхныя сваякі сёлета зазналі рэпрэсіі. Аднак, нягледзячы на гэта, вераць у тое, што светлая будучыня ўжо неўзабаве. Дорогие сябры, шановные суайчыннікі, беларусы, мы развітваемся з 2020 годом. Гэта быў самы цяжкі год у нашай гісторыі. Десяткі забітых, сотні зняволеных, тысячы скалечаных лёсаў і жыццяў. Але гэты год быў самым натхняльным, самым прыгожым, самым неверагодным годам, калі мы нарэшце зразумелі, хто мы, калі мы нарэшце адчулі сябе адным народам. Нават паўгода таму назад, не далей як паўгода, я называў наша насельніцтва насельніцтвам. Але за апошні час, вельмі кароткі час, гэтае насельніцтва пераўтварылася ў беларускі народ. А цяпер наша задача з нашага беларускага народа зрабіць беларускую нацыю. Тады нас ніхто на свеце не зверне з нашай дарогі. Невероятные белорусы! 2020 год был для каждого из нас очень трудным и даже трагическим. Но именно сейчас мы стали осознанными личностями и гражданами. Именно в 2020 году мир переходит из мира материальных в мир духовных и социальных ценностей. Я горжусь, что я белоруска. И я от чистого сердца желаю каждому из вас в этом году исполнить все свои желания, конечно же, здоровья и новой счастливой жизни в свободной Беларуси.
Люблю, ценю и горжусь каждым из вас. Дорогі глядачі Білсату, щиро вас віншую з Новим годом, з калядамі каталіцкімі, праваслаўнымі, і няхай гэтыя навагоднія святы падораць нам сапраўдны, калядны, доўгачаканы цуд. Хочу пожадаць, каб в Новым годзе ніякая пошасць, ніякія хваробы, ніякія палітычныя маразы не спынілі наше жыццё, каб у наше сэрцы, у нашыя душы сапраўды прыйшла весна. Віншую вас з наступаючым 2021 годам. Жадаю добрага здароўя, шчасця, вясёлых святаў і цудоўных калядаў. У новой Беларуси не будем места для беззакония, только там мы будем жить по закону Божьему, по закону сумления, будем ісці насустрач лепшага жыцця. Нехай гэта ўсё здзейсніцца ўжо цяпер, і нехай гэтая надзея спадарожнічае кожнаму з нас у новым годзе, у які мы паволі ўжо уваходзім у 2021 год. З намі праўда і Бог. З калядамі вас. Жыве Беларусь! Гэта былі віншаванні вядомых беларусаў, а мы зноў пераносімся ў Варшаву, і з намі гурт «Наві Бэнд». Музыкам перадаем слова. Калі ласка. Вітаем усіх яшчэ раз. Добрый вечер, сябры. Вяртаемся ў эфір Белсат. З радасцю заспяваем некалькі песень для вас. Песня, якая натхніла, якая шмат значыць для нас, таму што беларусы прачнуліся іншымі. Здавалася зусім адны, здавалася вучылі зноў словы маёй прастуджанай вясны. Змяняю колеры і шэптам толькі вочы акутаў дым. Спім і не бачым сны, а мы прачнемся іншымі на глыбіні, дзе мой апошні дом стане такім чужым. Мы прачнемся іншымі на глыбіні. Здавалася, лічылі дні, засталіся лавіць халодны подых маёй разгубленай вясны. Змяняю колеры і шэптам толькі вочы акутаў дым. Спім і не бачым сны, мы прачнемся іншымі на глыбіні, дзе мой апошні дом стане такім чужым. Мы прачнемся іншымі на глыбіні.
спим и не бачим сны, а мы прочнемся іншими. Где мой опошний дом станет таким чужим, мы прочнемся іншими. Очи окутал дым, спим и не бачим сны, а мы прочнемся іншими. На глибині, где мой опошний дом станет таким чужим, мы прочнемся іншими. На глибині. Дякуємо. Дякуємо за увагу. Дякую, що зостаєтеся побач і разом з нами зараз. За несколько месяцев мы написали несколько важных для нас песен, які змінили нас так само, але ведаєте, що є така пісня, яка для нас заўсёды була любимой і моцною, бо ёй так шмат нашої білоруської енергії, і зараз ми яе для вас заспіваємо. Бяжи. В очах анёла углядеть и никому не отдать. На перапынку ты мне подкажешь, коли поставить все почути на повтор. Не пераблытай, ты лепшим станешь, как наши травы пераплялися у одно. На перапынку ты мне подкажешь, коли поставить все почути на повтор. Не пераблытай, ты лепшим станешь, как наши травы пераплялися у одно. Пофарбованный сребром, и снова я застаюся ветром у думках. Я повторяю слова, якія нікому не сказать, углядеть в твоих очах анёла, углядеть и никому не отдать. На перапынку ты мне подкажешь, коли поставить все почути
ці на балкон. Не пераблытай, ты лепшым станеш, каб нашы дрэвы перапляліся у адно. На перапынку ты мне падкажаш, калі паставіць все пачуцці на балкон. Не пераблытай, ты лепшым станеш, каб нашы дрэвы перапляліся, каб нашы дрэвы перапляліся у адно. Дякую вялікі. Стоя в темноте одна, ты, глотая все слова и слезы на ветру, спросишь, почему ведет любовь только через боль и страх, ведь я в белом иду. Ты же излучаешь свет, в них его уже больше нет. Знаю, боль всю цветами не снять. А сколько еще нужно душ, чтобы он услышал вслед? Убегай, твой летит бумеранг. Ты убегай, твой летит бумеранг. И нет больше страха, я верю, сила в нас безупречна. Гордая девочка в белом, а чистая, ясная уже не твоя. Я больше не верю, каждое слово занозой в нас впивается, только знаешь, больше не больно, не больно. Нам больше не больно. Не больно, больше не больно. И каждый день начать с нуля, вспоминая, как вчера за руки держать. Белый звук пульсирует в ушах, и не закрывая глаз, нет сна, но есть надежды. А мы же излучаем свет, в них его уже больше нет. Знаю, боль всю цветами не снять. Сколько еще нужно душ, чтобы он услышал вслед? Убегай, твой летит бумеранг. Ты убегай, твой летит бумеранг. И нет больше страха, я верю, сила в нас безупречна. Гордая девочка в белом, а чистая, ясная уже не твоя. Я больше не верю, каждое слово занозой в нас впивается, только знаешь, больше не больно, не больно. Нам больше не больно. Не больно, больше не больно. Дякую вялікі, што побач з намі. Дзякуй, што побач адзін з адным і адно з адным. Беларусы ў гэтым годзе сталі вельмі смелыя, адкрытыя, адкрылі свае сэрцы, адкрылі свае магчымасці, і мы ўжо не будзем іншымі. Таму вялікі дзякуй кожнаму. Мы вельмі ганарымся ўсім тым, што адбываецца з нашым народам. Хочам сказаць вялікі дзякуй за гэты эфір
усім, хто яго стварыў, запрасіў нас. У нас ёсць яшчэ одна кампазіцыя. Мы спадзяемся, вы зможаце падтрымаць нас і падтрымаць нашы новыя відэа на кавер Джона Леннона ў нашых соцсетках. Таму, калі ласка, далучайцеся. Інстаграм Навібэнд, Ютуб Навібэнд. Заўтра будзем ладзіць таксама свой эфір, больш такі Домашний. Домашні. А зараз? У нас ёсць некалькі хвілін, літаральна. Мы ўсіх вас абдымаем. Так. З-за пандэміі вельмі мала абдымкаў. Іх вельмі не хапае. Ты чуеш, змаўкаюцца сады, і зоркі ціха назіраюць. Глядзіш мне, і подых цеплыні вабіць нас, і мы ў адчаі. Ты бачыш, у свеце толькі мы, І нас адных няма на свеце. а чуеш гэтай вышыні, Як нас з табой акутаў ветер. Абдымі мяне крышку, памаўчы, дай паслухаць твоё сэрца. Не перашкаджай шчыра адчуваць, як яно імкліва б'ецца. Ты помніш, у абдымках цішыні у мяне ў космас притуляла, а ты спытаеш, ці гэта назаўжды, адказ твой позіркам спаткала. І абдымі мяне крышку, памаўчы, дай паслухаць твоё сэрца. Не перашкаджай шчыра адчуваць, як яно імкліва б'ецца. І абдымі мяне крышку, памаўчы, дай паслухаць твоё сэрца. Не перашкаджай шчыра адчуваць, як яно імкліва б'ецца. До сустрэчы, сябры. Жыве Беларусь. Жыве вечна. Гэта быў гурт Навібэнд, Артём Лук'яненка і Ксенія Жук. Дзякуй вялікі, сябры, за гэты канцэрт. Ну і песні пра галоўнае, пра нашае жыццё, пра тое, што для нас галоўнае. Даведаемся, калі чуем святочнае пажаданне. На развітанне прапаную паслухаць словы простых беларусаў. Ну а я, Віталь Бабін, развітваюся з вамі. Да віншую з хуткімі калядамі. Жадаю міра, цепла і свет у вашых домах. Да сустрэчы заўтра. Желаю всем счастья, чтобы ваши желания все сбылись, и чтобы с каждым годом у вас все было лучше и лучше. Чтобы все сбылось, что запланировали, чтобы был мир, чтобы было добро, вернулось понимание к нам ко всем. Ну, чтобы мы жили счастливо, наверное. Вот и все. На Рождество и Новый год я хотел бы пожелать всем самое главное здоровье. Дальше, чтобы, не знаю, в следующем году у нас произошли изменения для каждого человека и, в общем, для страны, которые принесут в нашу жизнь что-то новое и что-то лучшее. Всем здоровья, чтобы все мы успешно пережили эту эпидемию. Ну и, конечно, хочется больших перемен в новом году. Всем всего самого хорошего. Желаю всем здоровья, конечно же, счастья. Счастья и здоровья их детям, семьям. Ну и перемен нам всем в новом году, которых мы очень все ждем. Я желаю, чтобы каждый белорус в эти праздники провел его с семьей, и чтобы в новом наступающем году все были счастливы и здоровы. Каб все было добре,
і каб як можна швидше усі намагання яны принесли некий вынік. Не терять веры в себя, бороться за свое, прежде всего, здоровье. И хочу напомнить о том, что здоровье – это не только физический фактор, это еще фактор духовный. Поэтому я желаю не терять ни духовного здоровья, ни физического. Белорусам хочется пожелать крепкого здоровья, чтобы наконец-то побороли коронавирус. Ну и вообще счастья побольше в новом году и любви. Будьте рядом с близкими, будьте всегда открыты. Близкие – это самое важное, что есть у нас. Так что берегите себя и берегите их. Я бы очень хотела, чтобы в нашей стране что-то изменилось. Вот. Это главное, наверное, пожелание всех белорусов, чтобы мы наконец-то были счастливы. Вот. То есть, и мне кажется, что тут очень все лаконично, живее Беларусь, и как бы более нам не требуется. Всего хорошего, здоровья всем, успехов, богатства. Освободиться от всех несчастий, которые нас сейчас посетили. Счастье, здоровье – самое главное. Мира и спокойствия. Чтоб здоровые были главные. Ой, даже я не знаю. Ну, мира, стабильности, как везде. Ну, конечно, здоровье. И настроение хорошее, и оптимизма побольше. А остальное все будет. Если есть мозги в голове, у каждого будет по его мозгам. Терпение и нового президента. Большого здоровья, терпения. Всего самого хорошего, светлого, чистого, прекрасного. Сдать экзамены. Не знаю, хорошего года, чтобы он не был таким же сложным и болезненным, как прошлый. Счастья, любви, не переживайте из-за мелочей, пусть все в жизни будет хорошо. Удачи. И счастья. И чтобы эта корона отошла. Ну и все остальные проблемы тоже, что обязательно решились. Святочны вечар для каталікоў і пратэстантаў, а таму ў сённяшнім выданні будзе шмат прыемнага. Вітаю спадарства, з вами Ольга Старасціна. Распачынаем аб'ектыў. Светлае свята Раства. Здорово, Ирод! Теперь тебе твоя халтурная песенка спета. Ці прынясе малітва людзям добрай волі супакой на зямлі. Пакуль жа за малітву судзяць святароў. Казаў на суде, я гуляю по горадзе і малюся за Беларусь, за наш народ. Сярод штодзённасці ды шэрасці з'явіўся вясёлы дом. Это молодежь, им там авангард какой-то нужен. А у нас отвратительно. Мы звонили, мы просили, ничего не изменили. Арцыбіскуп Тадеуш Кандрусевіч вярнуўся ў Беларусь. У гэтыя хвіліны ў Менскай катедры распачынаецца беларускамоўная святочная імша. Не прапусціла ўрачыстасці наша карэспандэнтка Марыя Грыц, якая з намі зараз на відэасувязі. Вітаю, Марыя. Добрый день. Хто праводзіць гэтае набажэнства? Урэшце, можа, сам мітрапаліт і ці шмат вернікаў на ўрачыстасці? Вельмі шмат вернікаў. У 7-й гадзіне была імша на польскай мове, і у касцёле не было вольнага месца. Хаця не ўсе вернікі, хто прыйшлі, валодаюць польскай мовай, але яны пранікліся, іх кранулі прамовы, і шмат у каго былі слёзы на вачах. Цяпер будзе, вось-вось пачнецца беларускамоўная імша, і людзей прыйшло яшчэ больш. Дзякуй табе вялікі за гэтую інфармацыю. Мітрапаліт Менска-Магілёўскі Тадеуш Кандрусевіч вярнуўся на радзіму пасля амаль 4 месяцаў вымушанай адсутнасці. У архікатэдральным касцёле найсвяцейшага імя Марыі ён узначаліў імшы пастыркі. Слова кіраўніка каталіцкага касцёла ў вашай увазе. Gdzie by ja nie był, gdzie by ja nie służył, jak świętary biskup, ja zawsze pamiętam Białorusi, bo to moja батьківщина. I wiecie, kiedy naprzykład listopada ja był u Wilnie na uroczystości Bożej Matki Ostrobramskiej. Ja każdy rok tutaj jeżdżę na te uroczystości i tam tak samo jest święta msza na białoruskiej mowie podczas tych uroczystości.
Wiadomo, że w tym roku było mniej ludzi, ale powiedzcie mnie było wiele składane promulać. Ja pierwszy raz zobaczył swoich ziemniaków. Ja pierwszy raz zobaczył tych ludzi, którzy przyjechali tam, albo tych, Białorusy, którzy żyją w Litwie, którzy chcieli spotkać się z biskupem, chcieli razem z nim modlić. I сегодня, когда я все княжу, я попросил Кировцу встать. Я стал на колени, подякував Богу за вертание, поцеловал землю. Это моя земля. Я вырос отсюда. Я хочу тут быть. Я хочу тут служить. И николи не выступал супротив Беларуси. Завсёды боронил интересы Беларуси. И буду это чинить далее. Беларускія каталікі могуць сустрэцца на галоўнай імшы ў касцёлах, але не па ўсім свеце вернікі маюць такую магчымасць, бо каронавірус закрануў і святочнай урачыстасці. Пра то, як святкуюць раство ў Беларусі і свеце, распавядзе Дзіяна Радкевіч. Штогод да свята Божага нараджэння ў касцёлах рыхтуюцца стаенкі, якія адлюстроўваюць біблійны сюжэт нараджэння Хрыста. А поўначы падчас галоўнай рэлігійнай імшы святар унясе фігурку маленькага Езуса. Святы Францішак у Асізі, ён першы, які захацеў утварыць такую бэтлейку, шопку з жывых жывёлаў. Прывёў авечак, прывёў осліка і так зрабілі такую жывую шопку. І гэта момант учылі ад звычаю, ад часу святого Францішка у Асізі распачаліся такія традыцыйныя шопкі. Я ведаю, што ў Італіі вельмі папулярныя, таму што робяць не толькі ў касцеле, не толькі перад домам, таксама ў доме. Кожная сям'я мае гэтую шопку. Іншая версія шопкі – наша беларуская батлейка. Мы выкарыстоўваем звычайна сцэнарый, які называецца «Цар Ірад». Гэта сцэна нараджэння Ісуса Хрыста, сцэна пакланення пастушкоў і каралёў, сцэна таксама у палацы Ірада, калі Ірад хоча забіць немаўлятаў, выпытвае у мудрацоў, дзе і калі нарадзіўся Ісус Христос, адпраўляе свайго ваяку. Здорово, Ірад! Цяпер табе твоя халтурная песенька спета. Як ты немаўлятам, так і я табе галаву касой сцяку. Вжык! У Еўропе сёлетняе святкаванне цесна звязанае з праблемай коронавіруса, што адлюстравалася нават у шопцы ў нямецкім касцёле святога Марціна, дзе штогод абіраюць сваю тэму для стаенкі, апроч біблейнае. Сёлета ўсё круціцца вакол каранавіруса. Гэта невялікая вынаходка, але мы хацелі штосьці з ім зрабіць. Нашым галоўным прыярытэтам было падбадзёрыць людзей у гэтыя святы. І менавіта таму мы выбралі каранавірус у якасці тэмы. Летась, напрыклад, мы абралі горы. А ў Італіі пасля 22-й пачынаецца каменданцкая гадзіна. Касцёлы адчыненыя, але традыцыйнае начное імшы не будзе. Лакдаун і абмежаваная магчымасць наведваць сваіх блізкіх – гэта праблема нават для нас, маладых. Мы не павінны забывацца і пра моладзь, але такія рэчы здараюцца, таму блакаванне вітаецца, і мы павінны ісці наперад, спадзяючыся на большую стабільнасць налета. Гэтая сітуацыя, магчыма, прымусіць нас зразумець, што сапраўды важна для кожнага з нас. І гэтак у большасці краін Еўропы каменданцкія гадзіны і забароны сустракацца вялікімі кампаніямі, большымі за 10 чалавек. А мы зычым гледачам спакойных ды светлых святаў. Беражыце сябе і сваіх блізкіх. Дзіяна Радкевіч, Белсад. Суд за малітву пад нацыянальным сцягам. Паседжанне ў гэтай справе ў вігілію зладзілі над каталіцкімі святарамі з Віцебску. Там жа за сімволіку судзілі і легенду гораду, актывіста Барыса Хамайду. Як бел-чырвона-белая сімволіка прыцягнула яшчэ больш пільную ўвагу сілавікоў, Юлія Лабанова. Барыса Хамайду лічаць чалавекам-сімвалам Віцебску. Мясцовыя жыхары ведаюць яго як распаўсюдніка гістарычнай літаратуры і незалежнай прэсы. 24 гады са сваіх амаль 73 ён гандлюе ля так званага сіняга дому. Сёння за гэта спадару Барысу прысудзілі штраф 1350 рублёў. Яны ўжо адчуваюць, што хутка змены будуць, і поэтому вот такое адбываецца. Ну, судзіць же не толькі мяне, а шмат народу уже за гэты
с весны до осени шмат народу уже потерпело. Барыса Хамайду прызналі вінаватым у правядзенні несанкцыянаванага масавага мерапрыемства. У пастарунку чыгуначнага раёну Віцебску працаўнікі міліцыі агледзелі ягоныя рэчы, ды сканфіскавалі чырвона-белы сцяжок, стужку і вышытую чырвонымі ніткамі на белай тканіне малітву «Ойча наш». Гэтыя прадметы і сталіся падставою для складання пратаколу. Я гуляю по городе и молюся за Беларусь, за наш народ. И, конечно, сам этого не перестану робить. Бел-чырвона-белы сцяг стаўся прычынаю затрымаць нават святароў. У цэнтры Віцебску яны памаліліся за збаўленне Беларусі ад гвалту сілавікоў. Суд Першамайскага раёну вынес папярэджанне. Я ўсё ж задаволены, што гэта не больш сур'ёзнае пакаранне. Ну, але ўсё ж суддзя вырашыў так, што быў состав преступления. Трое сотняў да суда святары Віктор Жук, Алексей Варанкоў ды вернік Алексей Каракоў засталіся ў СІЗА. Справу кожнага адпраўлялі на дапрацоўванне, пасля чаго аб'ядналі ў адну. Звесткі ў пратаколе адрозніваліся ад бачання падзеяў самымі фігурантамі. Ужо адзін толькі факт складання пратаколу і суда абурыў праваабаронцу, якая назірала за працэсам. Это была спонтанная молитва, это акт молитвенный, который был по зову души и сердца, а не запланированное некое мероприятие, которое не было санкционировано с администрацией района. И я считаю, что осуждать это вообще, не то чтобы даже по человеческим принципам нельзя, а тем более это судить в рамках судебного заседания. Адміністратыўная і нават крымінальная справа адносна беларусаў, якія публічна выказваюць грамадзянскую пазіцыю супраць рэжыму Лукашэнкі, працягваюць распачынаць штодня. Сёння праз арганізацыю правядзення масавых акцыяў у Беларусі адбылося каля 20 паседжанняў. Юлія Лабанова, Белсат. Крымінальная справа і рэальныя тэрміны. Гэтак улады помсцяць грамадзянам, якія выступаюць за перамены. Пры гэтым, як мы ведаем, супраць сілавікоў справы не распачаты. Чаму так? Пытаемся мы і запытаўся ў следчым камітэце вядомы пранкер, якому заўсёды ўдаваліся размовы з чыноўнікамі і нават супрацоўнікамі ФСБ. Што ж адказалі нашыя следчыя? Даведаемся з сюжэту Ігора Станкевіча. Актыўны ўдзел у групавых дзеяннях і злоснае хуліганства. Следчы камітэт скончыў расследаванне супраць 18гадовых маладзёнаў з Гомля. 6 верасня на маршы адзінства дзяўчына нанесла фарбаю надпіс на абсталяванне АМАПу. Следчыя высветлілі, што раней яна абразіла Александру Лукашенка плакатам з надпісам у зневажальнай форме. Маладзёнам пагражае да 3 гадоў пазбаўлення волі. А гэтага мужчыну следчы камітэт абвінавачвае ў супраціве супрацоўнікам АМАПу падчас маршу справядлівасці, які адбыўся 20 верасня. Пратэстоўца абвінавачваюць у тым, што ён утрымліваў амапаўцаў за абмундзіраванне, спрабаваў сцягнуць з іх балаклаву ды нанес больш за 10 удараў. Мужчыну пагражае да 5 гадоў пазбаўлення волі. 3 гады абмежавання волі з накіраваннем у папраўчую установу адкрытага тыпу атрымаў магілёўскі актывіст Валадар Цурпанаў. Падчас адміністратыўных справаў ён абразіў суддзяў Вікторыю Палякову і Вольгу Краўчанку. Разгляданне ўжо крымінальнай справы сёння адбывалася без Цурпанова. Суддзя Александр Халацоў двойчы выдаляў яго з залы паседжанняў. Па краіне пачынаецца такая хваля, што суд як інстытуцыя такая в сістэме фармальна негвалтоўная, нібыта працуе на чалавека. Яна павінна захаваць гэты статус і ратаваць рэжым. Таму, калі хтосьці замахваецца на у гэтым сэнсе, так трэба караць вельмі жорстка. Сёння Шупінску судзілі Святлану Кудзеліш. 15 лістапада яна спрабавала абараніць хлопца, якога затрымалі падчас акцыі ў памяць Романа Бандарэнкі. Суддзя Андрэй Бачыла прысудзіў жанчыне штраф 270 рублёў. Сваёй вины яна не прызнала. Такое решение принял суд, я думаю, для того, чтобы напугать жителей города Пинска, для того, чтобы пополнить государственную казну. Но зато я себя почувствовала теперь настоящей белорусской. Тым часам украінскі пранкер Яўген Вальноў патэлефанаваў супрацоўнікам следчага камітэту, каб спытаць, чаму да гэтага часу не распачалі ніводнай крымінальнай справы за збіццё і забойствы пратэстоўцаў. Андрюш, вопрос же не во мне. Вопрос в Беларуси и в Беларуси. Не во мне тоже. И не во мне. Нет, ты один из соучастников. Ты соучастник.
Ты творишь преступление, покрывая преступную бездеятельность, по сути. Лукашенко захватил власть, узурпировал ее, удерживает много лет. Это все ваши разговоры. Да. Докажите судье, да, конечно. Смысла. Размова са следчым цягнулася амаль 20 хвілінаў. Аднак атрымаць выразны адказ Евгену Вальнову так і не ўдалося. Ігор Станкевич, Белсат. Магілёўскія камунальнікі праявілі крэатыўнасць, але мясцовыя жыхары не ацанілі творчага парыву. Падчас капітальнага рамонту пяціпавярхоўку пафарбавалі ў колеры «Вырві вока». Каму не хапіла мастацкага густу, камунальнікам ці жыхарам, высвятляла Вольга Васильева. На вуліцы Лазарэнкі ў Магілёве сярод шэрых і бледных хрушчовак цяпер стаіць абстрактны дом. Хоць фарбаваць яшчэ не закончылі, у жыхароў ужо склалася ўражанне. Это молодежь, им там авангард какой-то нужен. А у нас отвратительно. Мы звонили, мы просили, ничего не изменили. Более того, откосы в моем, вот где балконная дверь, выкрасили в желтый и в синий цвет. Ядовито-синий, безобразно. Ой, совсем не сподобается. Вот с той стороны, если вы поинтересуетесь, сделали черным комнату. Там, не хватает только надписи. Принимаю заказы на гробы. Ну, понимаете, мы привыкли все к серости этой. А дом веселый, мне нравится. Як мы высветлілі, пры дапамозе яркіх колераў праектавальнікі капітальнага рамонту хацелі разбавіць аднастайнасць. І цяпер ужо наўрад ці будуць нешта мяняць. С жильцами нет, мы не согласовывали. Это мы с архитекторами согласовываем. Нам официально к нам никто не обращался, понимаете? Это надо было обращаться к заказчику, писать какое-то письмо. Раней у Магілёве рабілі акцэнты максімум на фасадах домоў. А каб пафарбаваць у яркія колеры дом цалкам, такое упершыню. Але галоўнае, каб такі дом у раёне заставаўся адзін, кажа урбаніст Сергей Пехцеров. В спальном районе это очень важно для того, чтобы люди лучше ориентировались в районе. Это добавляет навигационную функцию. Плюс к этому у этого объекта есть художественная составляющая. Это работа Мондриана. В целом люди будут с этим фотографироваться и приятно относиться, и, может быть, даже что-то больше узнают об этом художнике. Акрамя абстрактнага афарбоўвання, капітальны рамонт дому 44 на вуліцы Лазарэнкі улучшае замену агароджаў на гаубцах, вокнаў і дзвярэй у пад'ездах, сетак у сутарэннях, а таксама рамонт ганкаў. Усе гэтыя працы робяцца за кошт штомесячных адлікаў на капрамонт. Поменяли нам трубы для водоснабжения, уже вода чистая идет, хорошая. А по-моему, все делается, дуже халтурно. Мне так показалось. Мы думали, что нам утеплят, конечно, не утеплили. Ничего-то не делается. Вот это косметика, можно сказать. Трубы там какие-то меняют. То, что у нас нет рециркуляции горячей воды. Значит, мы задали вопрос, почему не было собрания. Это все было проведено незаконно. Здесь написано, что было типа коронавирус якобы. И мы вот сами без вас и все. Пра неабходнасць уцяпліць дом і зрабіць рэцыркуляцыю вады жыхары пісалі зварот ва ўправленне камунальных прадпрыемстваў. Там адказалі, што пры складанні акту абследавання будынку гэтыя фактары не былі ўлічаныя, а таму не будуць зробленыя падчас капрамонту. На жаль, знутры дому 44, як это часта бывае, карцінка зусім не такая радужная, як звонку. Вольга Васильева, Белсат. Гэтая гісторыя пачалася 300 гадоў таму, калі ў глухой палескай вёсцы Юравічы пабудавалі кляштар і калегіум. Цяпер шмат загадак і таямніцаў прыцягвае ў Юравічы даследчыкаў і валанцёраў. Адна з іх, чаму заможны і ўплывовы каталіцкі ордэн прыбыў менавіта ў гэтую вёску і распачаў будову. Адшуканыя знаходкі дазволілі зрабіць сенсацыйнае адкрыццё. Даведацца пра гэта зможам з фільму нашай калегі Марыі Булавінскай. Прэм'ера заўтра о 18:10, а пакуль невялікі фрагмент вашай увазе. Разбуральнае стагоддзе неахвотна збаўляе свае абароты. За плячыма ў вялікае княства літоўскага чарада ваенных канфліктаў. Камусьці пашчасціла выжыць, але мноству людзей у той шалёнай віхуры доля судзіла загінуць. Гарады і вёскі апусцелі, гаспадарка заняпала, на новых межах аж дагэтуль не зусім спакойна.
беспросветья, смело ступая на перакинутый ў новае стагоддзя мост. Отже, Мартин, чи є ж ти ж певен, що то є то місце? Монах Мартин Таравский вместе с иконой, вот он пришел сюда. Ведь Юровичу, надо отметить, был не просто иезуитский монастырь. Здесь одно время был папский консул, то есть представитель папы вообще в Великом княжестве Литовском. И почему выбрали иезуиты Юровича, к примеру, а не Мозырь? Са з'яўленнем першай зоркі вернікі збіраюцца за сямейным сталом, каб падзяліцца аплаткаю да павіншаваць аднаго са святам. Цёплыя словы зычэнняў на Раство і Новы год мы запісалі на вуліцах Менску. Мае пажаданні да ўсіх беларусаў, да маёй сям'і, маіх сяброў. Гэта спакою. Терпения, усилия, ну и удачи. Чтобы каждая печаль, горе, которое происходило у человека, он ее принимал, потому что без этого никуда. Прежде всего хочется пожелать всем здоровья, чтобы все мы успешно пережили эту эпидемию. Ну и, конечно, хочется больших перемен в новом году. Чтобы был мир, чтобы было добро, вернулось понимание к нам ко всем. Ну, чтобы мы жили счастливо, наверное. Счастья побольше в новом году и любви к себе и близким. Будьте рядом с близкими, будьте всегда открыты. Близкие – это самое важное, что есть у нас. Так что берегите себя и берегите их. Каб вы были заўсёды вольныя. Потому что воля, якая у нас внутри, у нас никто не сможет отобрать. Мы привыкли воспринимать праздники как даты, которые мы хотим покушать и выпить. Я хотел бы пожелать вам больше задумываться над смыслами этих праздников. Я бы очень хотела, чтобы в нашей стране что-то изменилось. Вот. Это главное, наверное, пожелание всех белорусов, чтобы мы наконец-то были счастливы. Вот. То есть, и мне кажется, что тут очень все лаконично, живее Беларусь. И перемен нам всем в новом году, которых мы очень все ждем. Рэдакцыя аб'ектыву далучаецца да ўсіх віншаванняў. Зычым спадарства здароўя, добрага адпачынку ў цёплай сямейнай атмасферы і надзеі на лепшае, шчаслівае заўтра.